Вітаю вас, дорогие глядачи! Меня зовут Юлия, и мы размаўляем про манеры и намеры. Сегодня я запрашаю вас поразважаць над такой важной часткой электронного ліставання, як подпіс. Як вы, напэўна, ведаеце з тэорыі аргументацыі, лепш за ўсё запамінаецца пачатак і канец выказвання, і асабліва апошні акорд. Таму менавіта подпіс пакідае фінальнае пасматча ў атрымальніка. Па-першае, подпіс вельмі залежыць ад ступені блізкасці адрасата і адрасанта, то бок вас. Чым яна вышэйшая, тым больш творча можна падысці да афармлення гэтага самага подпісу. У дзелавой перапісцы апошнім часам стала замацаваўся выраз з павагай і імя адпраўніка. Пры гэтым у абсалютнай большасці выпадкаў пасля з павагай мы убачым коску. На жаль, гэта сінтаксічна-пунктуацыйная памылка. Цікава, што, напрыклад, у адной з суседніх краін ёсць дзяржаўныя нормы павядзення дзелавой перапіскі. І там гэтая з павагай зафіксавана як адзіна магчымы выраз напрыканцы ліста. Здаецца, у Беларусі, на шчасце, няма такіх нормаў, наколькі мне вядома. Таму мы можам выкарыстоўваць больш шырокую амплітуду развітанняў. Што ж не так з коскай пасля выразу з павагай? Для того, каб зразумець, давайце звернемся да першапачатковай, так званай рамкавай фразы, якая выкарыстоўвалася у даўнюю эру выключна папяровых лістоў. І цалкам яна гучала так: «З павагай да вас застаецца заўжды ваша Юлія». Ну, ці з некаторымі магчымымі варыяцыямі. Але асноўны сэнс ён прыблізна вось такі. Як бачым, у гэтым сказе коска перад Юлія будзе абсалютна лішняй. Яна разарве дзейнік і выказнік. Да таго ж коска мяняе сэнс фразы. Яна афармляе зварот да самога адпраўляльніка. З павагай да вас, Юлія. Што ж, можа, нічога, але атрымальніку можа не спадабацца. Таму лепей так не пісаць. Коска будзе лішняй і ў большасці астатніх канструкцый. Напрыклад, плёну Юлія. Гэта цудоўная фраза для завяршэння дзелавога ліста азначае «плёну ў працы зычыць вам Юлія». З надзеяй на плённую супрацу застаецца Юлія. З намерам здзейсніць запланаванае застаецца Юлія. Шчаслівых святаў зычыць вам Юлія. У такіх выпадках, калі ўжо вельмі хочацца аддзяліцца сваім імём ад астатняй часткі фразы, лепей выкарыстоўваць кропку альбо клічнік. І тады вылучыць імя сапраўды як асобны подпіс. Плёну, клічнік, Юлія. Пісаць у лісце да пабачэння не зусім рэлевантна, лепш пакінуць гэта для маўлення. Аднак, калі ў лісце абмяркоўваюцца падрабязнасці хуткай сустрэчы, то можна завяршыць яго нечым накшталт да хуткай сустрэчы альбо з надзеяй на хуткую сустрэчу і гэтак далей. Перавагі нефармальнага ліставання відавочныя. Можна выкарыстоўваць для развітання больш цёплыя і больш разнастайныя сказы. Сардэчна ваша, заўжды ваш, абдымаю сардэчна і гэтак далей да бясконцасці. Увогуле, творчы падыход можа стварыць ваш непаўторны асабісты стыль у ліставанні і зрабіць ваш вобраз яскравым і запамінальным. Яшчэ адзін момант. Часам мы задумваемся, ці варта адпраўляць кароткі ліст са словамі «дзякуй» альбо «дзякую вам». Ці ж не выключа гэта раздражненне ў адрасата, які ўбачыць, што атрымаў усяго толькі кароткую фразу і мусіў згубіць час на яе прачытанне. Ну, тут такая справа, што калі ў яго будзе раздражненне, то вельмі лагоднае, таму што добрае слова, яно прыемна кожнаму. То бок будзе альбо прыемна, альбо хутчэй ніяк. А вось калі чалавек сапраўды чакаў вашу падзяку і не атрымаў яе, то ён палічыць вас невыхаваным і расстроіцца. Таму лепей падзячыць у любым разе. Адно што, каб ужо зусім не сумнявацца, то лепш развіць вашу фразу ў больш складаную. Напрыклад, «Дзякую вам за дасланую канцэпцыю, зараз я адпраўлю яе дырэктару і буду трымаць вас у курсе справы». А калі вы раптам напісалі папяровы ліст, то
Можна альбо ўкінуць яго ў звычайную паштовую скрыню, а можна адправіць з галоўнага паштамту. Месца для галоўнага паштовага будынка горада на яго цэнтральным праспекце было абрана невыпадкова. У пасляваенныя гады пошта ўсё яшчэ ўяўляла сабой важны стратэгічны аб'ект, што троху складана зразумець сёння ў эпоху месенджераў і вай-фая. Тым не менш, з галоў паштамта штогод адпраўляецца больш за 3000 пісем і 1000 пасылак. У адной з мінскіх гісторыек Міхаіла Валодзіна расказваецца цікавы факт з мінулага горада. Падчас будаўніцтва пайшлі чуткі, што афіцыйны аўтар праекта паштамта Владзімір Кароль, тагачасны загадчык управлення па справах архітэктуры БССР, прымаў куды менш значны ўдзел уласна ў распрацоўцы будынка, чым ягоны малады памочнік Абрам Духан, імя якога сёння нават не заўжды ўзгадваюць у сувязі з паштамтам. Таму па начах на плоце, які атачаў будаўнічую пляцоўку, на наклееных там афішах спектакля «Кароль Лір», які давалі ў тэатры непадалёк, апошняя літара «Р» раз за разам выпраўлялася на пытальнік. Афіша ў выніку сумнявалася. Кароль ли? А ці кароль па-нашаму? Хаця сучасныя даследчыкі ўсё ж сцвярджаюць пра аўтарскую ідэю Владзіміра Караля і тэхнічнае выкананне накрысаў Абрама Духана. Справядлівасці дзеля тут прыгадваецца яшчэ адно імя – Луіджі ван Вітэллі, італьянца 18 стагоддзя, аўтара пышнага рымскага палаца Полі. Доктар мастацтвазнаўства Фаб'ен Белла, ў сваю чаргу, кажа пра падабенства цэнтральнай аркі да залатых варотаў першага стагоддзя да нашай эры ў Пуле, а таксама заўважае, што арганізацыя інтэр'ернай прасторы мае вытокі яшчэ ў антычнасці. Двухузроўневае фае пераходзіць у ратонду, аперацыйную залю, што адсылае нас да храма Труны Гасподняй у Іерусаліме часоў імператара Канстанціна. А аздоба нагадвае рымскую царкву Санта-Стэфана 5 стагоддзя. У зале-ратондзе дыяметрам 30 метраў і вышынёй 18 метраў мы бачым высакаякасны штучны мармур і ляпныя дэталі аздобы. Жырандоля, спецзамова мінскага паштамта, з бронзы і горнага крышталю, важыць амаль паўтоны. Нездарма прастора пад ёю непрахадная. А ў 1980-м перад Алімпіядай залю дапоўнілі 15 вітражоў з выявамі помнікаў дойлідства Беларусі. Празрыстасць інтэр'ераў кантрастуе з грузкасцю вонкавага выгляду. Урачыстая сіметрыя манументальнага галоўнага фасада падкрэсліваецца размяшчэннем ад вуліцы да вуліцы. Галоўны ўваход, вылучаны цэнтральнай аркай і высокімі карынфскімі калонамі, стварае ўражанне трыумфальнай аркі з аттыкам, увенчаным дзяржаўнай эмблемай. Складана ўявіць, што ўсё гэта ў паваенны час з мэтамі эканоміі узводзілася ўручную, цаглінка за цаглінкай, без тэхнікі экранаў. З 1949 па 1953 гады. Наследуючы Жалтоўскаму, яго вучні ствараюць у Беларусі своеасаблівае чырвонае паладыянства, інтэрпрэтуючы ідэі італьянскага рэнесанса такім жа чынам, як Паладыю рабіў гэта з антычнымі ўзорамі. У архітэктуры мінскага галоўпаштамту ў выніку гарманічна спалучаецца 20-е стагоддзе і класіка. Вось, напэўна, ўсё, што я хацела сказаць сёння. Дзякую вам за ваш час і ўвагу, праяўленую да гэтага відэа. Памятайце, што добрыя манеры адлюстроўваюць добрыя намеры. Да новых сустрэч!